У той час прыйшлі некаторыя і расказалі Езусу пра галілеян, кроў якіх Пілат замяшаў з іх ахвярамі. Езус адказаў ім на гэтае: «Думаеце, што гэтыя галілеяне былі большымі грэшнікамі за ўсіх галілеян, бо так пацярпелі? Не. Кажу вам, калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. Думаеце, што тыя 18, на якіх звалілася сіламская вежа і забіла іх, былі больш вінаватыя за ўсіх людзей, якія жылі ў Єрусаліме? Не. Але кажу вам, калі не пакаецеся, усе таксама загінеце». І расказаў вось якую прыпавесць. Адзін чалавек меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй, і не знайшоў. І сказаў вінаградару: «Вось я 3-й год прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе. Навошта яна займае зямлю?» Але той сказаў яму адказ: «Пане, пакінь яе на гэты год, я абкапаю яе і абкладу угнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе». Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, сёння мы ўжо перажываем 3-ю нядзелю Вялікага посту. І у літургіі слова Бог сёння накіроўвае да нас вельмі цікавую адну падзею жыцця Майсея. Вось да гэтага моманту, пра які сёння распавядае першае чытанне з кнігі Зыходу, мы ведалі жыццё Майсея, што выглядала яно так па-рознаму. Па-першае, ён нарадзіўся ў габрэйскай сям'і, але пагражала яму смерць. І мама там уратавала яго, палажыла ў нейкі кошык і у ваду апусціла: уратуецца, то ўратуецца. Так здарылася, што не тое, што ўратавалася гэтае дзіця, але вырасла ў каралеўскім доме, у палацах. Бо якраз служанка знайшла, якая прыслугоўвала жанчыне, якая у той час была жонкай караля. І ён рос, здавалася б, вось, перспектыва гэтага чалавека. Ён можа многае праз сам факт, што вырас вось у такой рэчаіснасці. Але ні з таго, ні з сяго ён заступаецца за сваго земляка, забівае егіпцяніна, і трэба ўцякаць. Мы разумеем, што у сённяшняй мове ён нават, можа, да канца не разумеў, што робіць, але мы разумеем, што забіў чалавека, учыніў грэх. Ён уцякае з Егіпта. Сёння мы чуем, што гэтаму чалавеку плюс-мінус 60-70 год, і ён пастух. У сваго тасця пасе там нейкі статак козаў. Яго жыццё, як і кожнага чалавека, яно было... У гэтым жыцці было многа розных такіх магчымасцей, праз якія ён мог бы пайсці ўперад. І былі тыя магчымасці, якія яго адкідвалі. Калі мы нават успамінаем сваё жыццё. Таксама хтосьці кажа: чаму я ў школе не вучыўся лепей, да? А чаму я вось гэты факультэт выбраў на універсітэце, а не гэты? Чаму выйшла замуж за гэтага, чаму жаніўся з гэтай? А была магчымасць. І вось і яго жыццё такое самае было. Сёння тут больш, можа, такіх маладых людзей, але я думаю, многія памятаюць, як пасвілі каровы на вёсцы, тут у Глянах, можа, у Здзітава, у Дзягельцу. Пастухамі былі. Таксама. Але у жыцці Майсея вось быў гэты момант, пра які сёння мы чыталі ў кнізе Зыхода, слухалі. Ён у нейкім моманце пачуў голас Божы.
І зноў жа вось вяртаемся да гэтага такой часамі можа нашай мантры, якую мы часта паўтараем, што мне ўжо 60, мне ўжо 70, я ўжо стары чалавек, я ўжо нічога не магу, што я ўжо магу, нават ужо і грашыць не магу. Ну, вось чаму мы так думаем? Сёння Майсей, у якога былі розныя моманты ў жыцці, Бог яму сёння прамаўляе, кажа: я ведаю, што мой народ знаходзіцца ў палоне, яго ўціскаюць, яго выкарыстоўваюць, яму цяжка, я гэта ведаю. І я хачу, каб вось менавіта ты быў тым, які выведзе гэты народ у зямлю, якую я абяцаў. Цікавы момант, вось, у якім Бог да яго прамовіў. Думаю, глядзелі мы вось гэты, можа, фільм альбо мульцікі, як гарыць куст, стаіць Майсей, ну і размаўляе там з Богам, да? Буду рассейваць гэты міф зараз. Уявіце сабе, у пустыні той куст, пра які вядзецца гутарка, гэта такі цярновы куст, такое сухое галлё, як мы часамі бачылі ў прыродных гэтых фільмах дакументальных, як вецер ганяе іх там па пустыні такія шарыкі. Да? І вось гэтыя шарыкі, гэта ёсць гэты куст. І цікавая рэч у прыродзе, што гэтыя кусты часамі ад тэмпературы самі загараюцца. Ніхто там іх не, просто загараецца. І вось уявіце сабе, сёння, калі мы гаворым пра гэты цуд, я не знаю, ці там быў цуд. Ну, так аўтар напісаў. Але мне чамусьці здаецца, Майсей каля гэтай гары, ён сядзеў, пастух 70 гадоў, уявіце сабе. Пра што там можна думаць? І вось ні з таго ні з сяго загарэўся гэты куст. І яго здзівіла адна рэч. Не тое, што ён загарэўся, калі мы уважліва слухалі гэтае першае чытанне, а чаму ён так доўга гарыць і не згарае? Ён успамінае ў сваёй галаве, што ён не раз гэта бачыў, гэтую з'яву такую, і хуценька загарэўся, сухое галлё, колькі там можа гарэць? А ён гарыць і гарыць. І Масей што? Вырашыў падысці паглядзець, чым там гарыць. І вось калі ён глядзеў на гэты агонь, а мы сёння ведаем, што сімвал таксама, нават агонь, у агню Дух Святы прыходзіць. Сімвал Духа Святога таксама агонь. Яму прыходзіць такая думка: а што з маім жыццём? Яно такое сухое, вецер яго кідае туды-сюды, пасу тэсця, вось гэтыя бараноў гэтых, а і жонка, дачка яго, так сабе жонка. Не вельмі сужанства іхнае было. Пачытаеце, то даведаеце. Ён глядзіць на гэты агонь, і яму вось тут Бог, мне здаецца, не з куста прамовіў. Прамовіў яго сэрца. Так як і святому Юзафу недавно ўспаміналі, прамовіў калі? Ува сне прыйшоў анёл. Марыя таксама звеставанне мела. Звеставанне не трывала хвіліну, як мы бачым на абразах. Яно магло трываць 5 гадоў, можа год, можа 4. Яна перажывала вось гэтую план Божы ў сваім сэрцы. І Майсей таксама вось гэты голас Божы налажыўся на яго сэрца. І вось паглядзіце, што Бог улажыў у яго сэрца. Па-першае, сутнасць Божую, што я ёсць, які ёсць. Калі Майсей запытаў, як цябе завуць, ён кажа: я ёсць, які ёсць. Не той, які быў, не той, які зараз вось, не той, які буду. Я ёсць, які ёсць. І кажа, зямля, на якой стаіш, святая. Каментуюць габрэі вось гэтыя разуменне зямля не ў такім значэнні гэты пясок каля Егіпта, у Егіпце там, што святая зямля, а зямля твайго сэрца. Бо там ёсць заўсёды Бог, які ёсць.
Тут недавно брали інтэрв'ю адзін блогер у мяне. І пытанне было першае. Калі, ксёндз Станіслаў, ты ўпершыню сустрэўся з Богом? Простае пытанне, да? Вот запытайце себе. Калі хто з нас упершыню сустрэўся з Богом? А Бог сёння Майсею кажа: я ёсць, які ёсць, і я ў тваім сэрцы заўсёды. Калі мы сёння можам сабе уявіць найгоршага чалавека, які існуе на гэтай зямлі, то там ёсць Бог. І Бог сёння у Майсея, але можна правесці паралель у кожнага з нас, кажа: я хачу, каб ты сам выйшаў з дому неволі, з гэтага палону, і вывеў тых, хто вось перажывае гэтыя цяжкасці. Бог сёння да кожнага з нас прамаўляе, просячы аб дапамозе. Ён кажа: я ведаю, што моляцца да мяне. Я ведаю, што просяць мяне аб дапамозе. Але кажа: я не магу сам зрабіць без вас нічога. Таму ён сёння звяртаецца да Майсея і кажа: выведзі мой народ. Вазьмі адказнасць. Звяртаецца таксама да кожнага з нас. Можа, выведзі з гэтага палону граху сваю дочку, свайго сына, свайго тату, сваю маму, свайго суседа ці суседку. Выведзі. Мы заўсёды шукаем нейкага такога, каб нейкі зараз быў цуд, нейкі гром, тут што-то паламалася, што-то затрэслася, што-то затрашчэла. Навошта? Ну навошта гэта? Мы самі на дзяцей ругаемся. Чаму да цябе, як не прыкрыкнеш, нічога не даходзіць? А да цябе? Чаму да нас, дарослых, не даходзіць? Обязательно надо, каб гром загрымеў? Обязательно трэба, каб хата згарэла? У аварыю папасць? Нагу зламаць? Абавязкова? Як гэта працуе? Сёння он канкрэтна Майсею кажа: я ў тваім сэрцы, і ў тваім сэрцы, паважаны брат і сястра, святая зямля. Не тапчы яе там. Абутак здымай, калі туды заходзіш. Або калі кагосьці ўпускаеш. Это вось такія вельмі фундаментальныя моманты. Сёння у Евангеліі, фрагмент Евангеліі сёння заканчваецца вось гэтай прыпавесцю кароткай Езуса Хрыста. Кажа: расце смакоўніца, не прыносіць плёну. І гаспадар кажа, паклікаўшы там некага садоўніка, кажа: сячы яе. А той кажа: пачакай, яшчэ годзік. Унясём у гнаенні, а вдруг? Вось менавіта сёння мы, перажываючы гэты вялікі пост, Бог заклікае нас, каб мы былі тымі садоўнікамі, якія вось менавіта можа некаму дапамогуць, бо інакш сячэцца гэта. Расліна, якая не прыносіць плёну, яна сячэцца. Мы сёння за кожным разам усё так нават як вялікі пост перажываем: ой, што тут зрабіць, якога тут граху пазбыцца, вось як тут, што есць, што не есць, діета, пост, што тут. Даешце ўсё. Толькі сапраўды райцеся з Богам. Ну, парайцеся з ім. З Духам Святым. Ён павучыць сёння, напэўна, вось праз уздзеянне Духа Святога Майсей адкрыў сваю місію уратаваць у гісторыі народу выбранага, уратаваць гэты народ. Чым скарэй мы гэта адкрыем, тым скарэй гэта зробім. Напрыклад, перажываючы гэты вялікі пост, хочам пазбавіцца некага граху. А паспрабуйце, калі хочам пасварыцца з некім, от рэальна хочам пасварыцца, ну так гэты чалавек ужо дастаў мяне, уздыхніце да Духа Святога і скажыце: Дух Святы, вось павучы мяне такога мата, каб ужо як загну, то загну, каб хапіла да канца яго дней.
Я думаю, мне здаецца, усміхнёмся мы і скажам: «Фу, Дух Святы, адлягло». І не захочам ругацца матам. У сувязі з гэтым што будзе? Не трэба будзе ісці спавядацца, кажа: «Чаму я такі нарвовы? Вось не знаю, што з сабой зрабіць». Ну, таму што раімся таму каго. І сёння Майсей зразумеў, не гледзячы на свой узрост, што ён можа зрабіць многае. І Бог да яго прыйшоў такой звычайнай рэчы. Проста гарэў куст, і ён не мог зразумець, чаму ён так доўга гарыць. Гэта не цуд, каб мы разумелі. Гэта рэчаіснасць у пустыні. І я думаю, і ў нашым жыцці было вельмі многа такіх рэчаіснасцей, дзе, здавалася б, мы з гэтым сустракаемся, але вось у гэтым моманце неяк чаму гэтая сітуацыя неяк так трывае і трывае. Ну вось, можа, ў гэтым моманце і прамаўляў да цябе Бог. А ты сказаў: «Так ужо ж 70 год. Або я ж ужо школу кончыў». З адным міністрантам размаўляю. Кажу: «Чаму не прыходзіш служыць?» Он кажа: «Так я ж ужо школу закончыў». Аргумент. Чаму можна курыць, бо ўжо вырас? Гэта не так працуе, паважаны брат і сястра. Абсалютна не так. Таму, калі мы сёння перажываем вялікі пост, і ўжо, глядзіце, 3-я нядзеля Вялікага посту, запрашаю, каб мы умелі ўслухоўвацца ў гэтае Божае Слова. І ў нашым жыцці, а яно як кожнае, падзенняў многа, паўстанняў многа, радасцей, смутку, каб мы вось там адкрывалі імя Божае: «Я ёсць, які ёсць». Што я ёсць заўсёды, кажа Бог у тваім жыцці. І зямля, па якой ты ходзіш, то перадусім гэта тваё сэрца. Гэта тваё жыццё. Яно павінна быць святое. Таму няхай час Вялікага посту набліжае нас ось да такой лучнасці з Богам, да такога разумення, чаго дамагаецца ад мяне Бог. Бо, можа, прасцівей ён хоча кагосьці вывесці з няволі граху да святасці. Хоць, можа, і нашае жыццё не з'яўляецца святым. Але ты пачуў голас. Але праз цябе Бог і да тога чалавека таксама дойдзе. Амен.